Слава Ісусу Христу! Слава навеки! Дорогие браты, сестры, сябры! Евангелие, якое мы только что пачулі, распавядае нам про помножение хлябов. Давайте звернем увагу адразу на контекст гэтага цуду. Контекстом гэтага цуду з'яўляецца смерть Яна Хрыстителя. И вось пачуўшы гэту сумную навіну, Ісус адыходзіць на пустыннае месца. Ён шукае пустыннага месца для молитвы, для рефлексии. Аднак люди, яны таксама, мабыць, чуюць гэтую сумную навіну і в сваю чаргу шукаюць Ісуса Христа, бо цяпер яны не маюць іншага лідера, апрача Господа. І Господ, разумеючы гэта, аздраўляе і шкадуе тых людзей, якія да яго прыходзяць. І гэтым ён прыгадвае словы пророка Ісаі, які гаворыць: «Цешыць Господ народ свой і бедных сваіх шкадуе». Наступная думка, на якую я хацеў бы звярнуць вашу увагу, гэта 5 хлебоў і 2 рыбы. Такое пытанне рытарычнае. Ці гэта многа? Самі апостолы, калі прыносяць Ісусу 5 хлябоў і 2 рыбы, кажуць: мы маем толькі 5 хлябоў і 2 рыбы. Насамрэч, гэта дастаткова для Ісуса, і нам здаецца, што гэта, в прынцыпе, мала, але гэта насамрэч усё, што мелі на той момант людзі. Гэта азначае, у тым ліку для нас, што каб атрымаць цуд помноження хлябоў, нам трэба мець адвагу ахвяраваць Господу ўсё, што мы маем. Другая думка, на якую хочу звярнуць вашу увагу, словы Ісуса, якімі ён звяртаецца да апостолаў: вы дайце ім есці. Ісус гэтымі словамі побуджае шукаць апостолаў рашэнне той праблемы, якая ўзнікла падчас побыту такой вялікай колькасці людзей на пустыні. Вядома, Ісус іх аздараўляў, гэтым зрабіў вялікі цуд, пацяшаў, шкадаваў, прамаўляў да іх, вучыў. Але настаў момант, калі ўсе моцна захацелі есці. Вядома, яны самі прыйшлі за Ісусам, ён ім не абяцаў іх накарміць. Але зноў жа Ісус іх шкадуе. У гэтым цудзе праяўляецца таксама надыход Божага валадарства. У гэтым цудзе праяўляецца Ісус як новы Майсей, які дае свайму народу манну. Аднак, калі мы будзем чытаць далей, то заўважым, што людзі гэтага не зразумелі. А асабліва фарысеі і іншыя людзі, якія патрабавалі ад Ісуса цуда, як доказу таго, што ён мае права звяртацца з пропаведзю да свайго народу. Вы дайце ім есці. Гэта таксама для нас наказ пэўны, каб мы паступалі так, як паступаюць лідары, бралі на сябе адказнасць за тыя ці іншыя сітуацыі жыццёвыя. Часамі нам здаецца, што няма выйсця, што немагчыма даць рады той ці іншай сітуацыі. Але калі мы смела пачынаем шукаць рашэння, тады выйсце знаходзіцца, выйсце ляжыць на паверхні, і мы перамагаем. Няхай гэтыя разважанні нам таварышаць на гэтым тыдні. Амінь.